Удзел у акцыі прынялі прадстаўнікі апарата і абкамаў галіновых прафсаюзаў. Разам з камунальнікамі вызначылі адрас, дзе з'явіцца новая алея. Ім стаў мікрараён Вычулкі. Для всех горожан, тех, кто родился в городе Бресте, всегда было очень почетно. Мы знали, что наш город зеленый. Всегда городу очень озеленению большое внимание уделялось. И мы сегодня тоже с большим вдохновением, радостью вот будем заниматься этим полезным и важным делом. Сярод паўсотні сажанцаў клёны і бярозы. Абодва дрэвы сімвалізуюць мір і любоў. Удзельнікі акцыі ўпэўнены, галоўная мэта — зрабіць абласны цэнтр больш зялёным і экалагічным — агульнымі намаганнямі абавязкова будзе дасягнута. Конечно, нужны такие акции в городе. Хочется, чтобы наш город был красивым, зеленым, чтобы эти саженцы выросли. Здесь ходили люди, горожане, и радовались цветущему, ну, может быть, не саду, но аллее точно. Унесці свой уклад у азеляненне горада могуць усе жадаючыя. Акцыя «1000 дрэў да тысячагоддзя Брэста» працягваецца. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».